Уводзіцца новы парадак залічэння грашовых сродкаў дольшчыкаў у будаўніцтва жылых дамоў. Для дадатковай абароны ад недабрасумленных забудоўшчыкаў на спецрахунку будуць залічвацца сродкі не толькі на будаўніцтва аб'екта, але і на выдаткі забудоўшчыка, не ўключаныя ў зводны каштарысны разлік кошту будаўніцтва. Гэта сродкі на рэгістрацыю дома, працэнты па крэдытах, узятых на праектныя работы і іншыя. Прыбытак забудоўшчыка цяпер накіроўваецца на яго разліковы рахунак. Неабходнасць увядзення гэтай нормы ў міністэрстве тлумачаць практыкай, а ў ёй немала выпадкаў, калі забудоўшчык сыходзіў у банкруцтва і, так бы мовіць, вычышчаў разліковы рахунак, на якім знаходзіўся не толькі прыбытак, але і грошы людзей, якія складалі выдаткі. Ёсць у долевым будаўніцтве і яшчэ адно новаўвядзенне. Грашовыя сродкі ад продажу кватэр, пабудаваных за кошт дзяржаўных прадпрыемстваў, будуць пералічвацца на бягучыя рахункі гэтых прадпрыемстваў, а не ў бюджэт, як гэта было раней. Указ аб долевым будаўніцтве прыняты ў мэтах удасканалення праваадносін бакоў пры долевым будаўніцтве аб'ектаў у Беларусі і адмяняе дзеянне указа ад 6 чэрвеня 2013 года, нумар 263.